Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Гэта Gender Gap, шоу, прысвечанае гендерным стэрэатыпам, апошнім падзеям, якія мы разам з даследчыцай і доктаркай навук Ірынай Сідорскай разглядаем, так бы мовіць, праз гендерную лінзу. Прывітанне, Ірына. Прывітанне. Ну, сёння ў наш, канешне ж, у цэнтры ўвагі будуць алімпійскія гульні, цырымонія адкрыцця абсалютна, на мою думку, неабгрунтавана і неспадзявана выклікала шалёны скандал. Нешта робіцца з талерантнасцю, я не ведаю, нейкі такі адскок талерантнасці, да? Выбары ў Злучаных Штатах, якія нечаканым чынам перасекліся з тымі наратывамі, якія агучвае прапаганда ў Беларусі. Аказваецца, не толькі Лукашэнку не задавальняюць, ну, так бы мовіць, бездетныя кашатніцы, але і па той бок акіяна незадаволеныя імі, прадстаўнікі ў першую чаргу рэспубліканскай партыі. І мне здаецца, што яны вось недаацэньваюць гэты пласт грамадства і тое, які ўплыў ён можа аказаць на выбары, ці не пракладуць гэтыя жанчыны, у якіх няма дзяцей, Камале Харрыс дарогу наўпрост у Белы дом. Пагаворым пра гэта, але пачнем, я думаю, што з даследавання, якое з'явілася на, можа быць, мінулым тыдні, ну, некалькі дзён таму, карацей, даследаванне пра ролю беларускіх жанчын, якую ім прапануе улада, якую ім прапануе беларуская дзяржава сёння праз тыя наратывы, якія агучваюць дзяржаўныя медыі. Група незалежных даследчыкаў апублікавала гэтае даследаванне. Вось я гляджу, што яны вывучылі нейкую шалёную колькасць матэрыялаў, публікацый, 20,5 тысяч. Я б, відаць, звар'яцеў, калі б я прачытаў 20,5 тысяч артыкулаў дзяржаўных медыяў. Сёння ёсць інструменты, ты ж самы штучны інтэлект, ён дапамагае вось гэтымі вялікімі масівамі дадзеных працаваць. Карацей, не чыталі яны кожную літару гэтых... Можа, і чыталі, не ведаю. Ну, спадзяюся, што не, бо, відаць, мы страцім гэтых людзей вельмі хутка, выгараць там нешта з галавой іх адбудзецца. Ірына Владимировна, ну, ці можна вас папрасіць пракаментаваць вынікі гэтага даследавання, што там галоўнае? Ну, і перад тым, як ужо дадзім слова нашай экспертцы, нагадаю, што гэта стрым, гэта жывы эфір. Мы чакаем вашых каментароў, чакаем вашых меркаванняў у чаце трансляцыі. Тое, што не будзе ўжо такой адкрытай правакацыяй, тое, што будзе заслугоўваць увагі, безумоўна, агучым і пракаментуем. Ну, а цяпер вам слова. Ірына Сідорская. Да, дзякуй за такую магчымасць выказацца. На самой справе ўсе тэмы такія вельмі актуальныя, вельмі балючыя. Я таксама думаю, ну, у якім свеце мы жывем, калі вось гэтая цырымонія адкрыцця Алімпіяды вось столькі вызывае, ну, зусім такіх, здавалася б, нечаканых каментароў. Але так, давайте пачнем менавіта з таго, што робіцца ў Беларусі, бо гэта даследаванне было па дзяржаўных медыа і пра праектах медыйных, звязаных з дзяржавай. Ну, там прыкладна тое ж самае, пра што і мы з вами гаварым у нашай перадачы. Пра тое, што вельмі шмат гендерных стэрэатыпаў у беларускіх дзяржаўных медыа. Стэрэатыпы такія традыцыйныя, як быццам вось існуюць такія жаночыя якасці, ну, напрыклад, там, любоў, дабрыня, там, вера, спагада. Гэта як быццам жаночыя якасці, а існуюць мужчынскія якасці, іншыя, там, рашучасць, мужнасць і гэтак далей. Ну, як быццам беларускія мужчыны не павінны быць добрымі, вернымі, спагадлівымі і гэтак далей, а жанчыны не павінны таксама быць мужнымі, рашучымі і гэтак далей. Вельмі шмат гэтага стэрэатыпу пра тое, што жанчыны занадта эмацыйныя. Вось чамусьці беларускія медыа вельмі любяць пра гэта гаварыць, і нават устамі саміх беларускіх
беларускіх жанчын. Беларускія жанчыны таксама гавораць час ад часу, што мы вельмі эмацыйныя. Ну, гэта падман. Так думаць, на самой справе могуць быць эмацыйнымі і жанчыны, і мужчыны, а значная колькасць і мужчын, і жанчын, яны мала эмацыйныя, але грамадства дазваляе жанчынам праяўляць свае эмоцыі, а мужчынам яно звычайна не дазваляе гэтага рабіць. Ну, таму, можа, камусьці і падаецца, што мужчыны менш эмацыянальныя, але гэта, яшчэ раз, гэта міф, гэта нават не стэрэатып. І калі дзяржаўныя медыа гэта транслююць, ну, гэта як бы незразумела. А далей, што галоўнае прадназначэнне беларускіх жанчын – гэта мацярынства. Вось гэта такі вельмі такі дамінуючы наратыў, і так я згодная, што вось гэтыя самотныя кашатніцы не падабаюцца ні Лукашэнку з Пуціным, ні Трампу і яго, значыць, аднапартыйцам. Я вось заўсёды думаю, што як вось, ну, што гэта маніпуляцыя, гэта зразумела. Бо нават тыя жанчыны, якія як бы рэалізавалі свае рэпрадуктыўныя функцыі, ну, яны таксама як бы павінны рабіць гэта свядома, усвядомлена. Вось тады, калі склаліся там пэўныя жыццёвыя абставіны, калі там ёсць здароўе, калі там ёсць грошы, калі ёсць там бацька патэнцыйны гэтых дзяцей, калі ёсць такое жаданне. І заўсёды думаю пра тых жанчын, якія вось па стану здароўя не могуць мець дзяцей. Вось наколькі ім гэта кожны раз чытаць, чуць і гэтак далей. Ну гэта ж, ну гэта не тое, што фрустрыруе, гэта, ну, у вельмі такі непрыемны стан уводзіць чалавека, а такіх жанчын, на жаль, шмат. І гэта менавіта не іх свядомы выбар, гэта іх стан здароўя, і беларуская медыцына не вельмі шмат робіць таго, каб дапамагчы гэтым людзям. Мы не адзін раз гаварылі, што нават працэдура ЭКО бясплатная у Беларусі толькі адна, і гэта стала нядаўна. А адна працэдура яе рэдка бывае дастаткова. А ў той жа Сербіі, вось, казалось бы, таксама не вельмі як бы багатая краіна, там можна рабіць гэта столькі разоў, ну, сколькі як бы гэта прызнана мэтазгодным. Таму вось гаварыць пра тое, што мацярынства – гэта галоўнае прызначэнне жанчыны, ну, гэта і абясцэньванне ўсяго іншага, што робіць жанчына. Вось я думаю, вось у мяне 2 дзяцей, але мне таксама непрыемна, што тады ўсё іншае, што я раблю, гэта не важна. Тое, што я там, ну, не ведаю, што я там жонка, што я там дачка, што я сястра, што я выкладчыца універсітэта 25 гадоў, што я там кіравала кафедрай, што я там столькі-то студэнтаў выхавала. Гэта ўсё не важна, галоўнае толькі вось гэтае прадназначэнне. Ну, гэта маніпуляцыя такой чыстай вады. Яшчэ там шмат пра тое, што беларускія, правільныя беларускія жанчыны, яны патрыёткі, яны правадніцы вось гэтых традыцыйных каштоўнасцяў. Ну, праўда, што такое традыцыйныя каштоўнасці, ніхто не ведае, і ў розных, значыць, артыкулах гэтых СМІ гэта як бы зусім розныя каштоўнасці. А яшчэ, значыць, ну, зразумела, што жанчына, значыць, падтрымлівае гэты дамашні ачаг, што вось гэта яе функцыя. Ну, тады таксама, значыць, тады, напрыклад, калі ёсць гендерны гвалт, калі ёсць сямейны гвалт, ну, там тады гэта чаму? З таго, што жанчына як бы дрэнна выконвае гэтую функцыю. Ну, калі гэта яе функцыя, а ў сям'і там ёсць нейкія канфлікты, ну, значыць, гэта вось жанчына не справілася. Яшчэ раз, ролі мужчын тут... Перакладанне адказнасці. Безумоўна. Вось, і вось так вось давіць на гэтую няшчасную беларускую жанчыну і паказваць, што яна як бы за ўсё адказная, а калі штосьці ў яе там, значыць, яна штосьці не можа зрабіць, ну, гэта яна вінавата, ну, гэта маніпуляцыя чыстай вады. Але, ну, зразумела, што беларуская жанчына у большасці павінна працаваць, бо на адну зарплату там мужа, альбо у нас столькі самотных жанчын, ну, як пражыць. І тады дзяржава што робіць? Яна гаворыць, галоўнае прызначэнне гэта, канешне, мацярынства, але беларускія жанчыны прафесійна таксама, значыць, дасягаюць поспехаў, але чаму?
а таму што дзяржава стварае для іх такія умовы, што вельмі дзяржава, значыць, вось клапоціцца пра жанчын, пра сям'ю, пра дзяцей, стварае такія умовы, каб жанчыны маглі рэалізоўваць. На самой справе дзяржава ўсё менш і менш вось гэтую сацыяльную функцыю робіць, а калі жанчыны на самой справе спраўляюцца з гэтым, ну гэта дзякуючы перш за ўсё самім сябе, можа там з падтрымцы сваіх блізкіх, але дакладна не дзяржаве. Але вось такія маніпуляцыі ідуць, і самі жанчыны таксама у іх устах гэта укладваецца. Ну мы гэта гаварылі, жанчына больш залежная ад дзяржавы, ну таму яны вымушаны ў тым ліку вось гэтыя ідэалагічныя наратывы таксама прамаўляць. Слухайте, ну вось з таго, што вы расказалі, малюецца такі агульны наратыў. Жанчына мусіць займацца хатнімі справамі, сядзець дома, вернасць, каханне, хатні ачаг, гадаванне дзяцей, гэта все звязана з тым, каб з нейкага грамадскага жыцця яе як бы прыбраць. Але да, тое, што самае цікавае, як мы ведаем пасля слова але і коскі, паколькі не пражывеш на заробак мужа, калі звычайна, калі ён ёсць, самотныя жанчыны, якія пры гэтым гадуюць дзяцей. У Беларусі пры Лукашэнку, які так вось весь за традыцыйныя сямейныя каштоўнасці, чамусьці самотныя сем'і, гэта жанчыны, гэта нерэдкая з'ява, дзе бабуля, матуля вельмі высокі ўзровень разводаў, шмат дзяцей па-за шлюбам нараджаюцца, і з элементамі вялікая праблема. Ну вось, і атрымліваецца, што пасля але жанчына яшчэ мусіць і недзе выйсці на працу. То бок все, фактычна все залежыць ад жанчыны, пры гэтым што яна атрымлівае наўзамен, я вось думаю, якія бонусы. Ну вось калі вось такія вось абавязкі у цябе, то дзе бонусы? І тут нейкая дзіўная сітуацыя, таму што вось я хочу распавесці, што мы загрузілі адзін з кавалачкаў папярэдняга эфіра ў TikTok пра тое, якраз як выглядаюць традыцыйныя каштоўнасці сямейныя ў выкананні Лукашэнкі. І прыйшло шмат ангажаваных людзей, якія падтрымліваюць яго палітыку, якія пачалі пісаць, што все нормально, дзіцё па-за шлюбам нормально. Гэта прыкмета того, што вот Лукашенко мужик, нармальны чалавек, і галоўнае разуменне традыцыйных каштоўнасцяў, мы пытаемся ў адказ, так, як з традыцыйнымі сямейнымі каштоўнасцямі. Галоўнае, што гэта мужчына і жанчына. Вось да чаго звяліся фактычна традыцыйныя каштоўнасці сямейныя у цяперашняй Беларусі пры Лукашэнку. Здрада, окей. Калі ты мужчына здраджвае. Галоўнае, што з жанчынай здраджвае. Калі вот з мужчынай, ці там з транссексуалам, ці, я не ведаю, яшчэ там, што магчыма, але, магчыма, вот это вот не. Вот это вот мы дазволіць не можам, да? А вось калі здрада з жанчынай, калі ласка. Гэта такі штрых, каб дапоўніць тое, што вы казалі, як бы становішча жанчын, якія адказныя за вернасць, за каханне, за хатні ачаг, а ў адказ атрымліваюць традыцыйныя сямейныя каштоўнасці, гэта калі мужчына можа. І вось вы казалі, што не эмацыйныя мужчыны, да? Мужчыны проста ў іншых месцах праяўляюць свае эмоцыі, як мы ведаем, смяротнасць мужчынская у такім маладым, у сярэднім узросце нашмат вышэйшая за жаночую беларускую. Чаму так адбываецца? Відаць таму, што мужчыны такія ж эмацыянальныя, як жанчыны, проста свае эмоцыі яны праяўляюць у тых месцах, дзе іншыя эмацыянальныя мужчыны могуць ім на гэтыя эмоцыі нейкім чынам адказаць. Што у выніку прыводзіць, вось, уласна кажучы, да гэтай смяротнасці не ў апошнюю чаргу.
ці небяспечнае там кіраванне аўтамабілем ці яшчэ што рызыкоўныя віды спорту таксама вось экстрэмальныя віды спорту гэта таксама да на самой справе ёсць такой тэрмін сверхсмяротнасць мужчын вось там паміж 18 і 35 гадамі і гэта не звязаныя з медыцынскімі дыягназамі смерці гэта вось менавіта ад таго што мужчына не знаходзіць сябе не знаходзя выхаду сваім эмоцыям бо грамадства як бы забараняе гэта ну я там не ведаю паказаць што у цябе таксама штосьці не атрымліваецца што значыць у цябе там слёзы альбо табе трэба пайсці да псіхатэрапеўта ну грамадства ж гэта як бы не ухваляе можа не дазваляе но не ухваляе мужчына же павінен быць моцным ну і вось гэта так і выходзіць і пра мадэль сям'і вы таксама як бы ну слушна кажаце на самой справе Лукашенко ж афіцыйна жанаты на Галіне Радзівонавне і вось і а пра маму Колі ну як бы гэта ж афіцыйна не прызнана І вось две жанчыны, якія не проста жанчыны, а якіх ведае ўся Беларусь і па-за межамі Беларусі, і вось як яны сябе пачуваюць у гэтай, адчуваюць сябе ў гэтай сітуацыі. Ну і так гэта прыклад для як бы ўсіх грамадзян Беларусі, безумоўна. І таксама, дарэчы, даволі вядомая гісторыя пра збіццё Ірыны Абельскай Лукашэнкам. Калі мы працягваем вось гэтую лінію пра эмацыянальных мужчын, якія вось такім чынам свае эмоцыі выяўляюць, да? Яе распавядала Саша Варламаў у 2000-м, здаецца, годзе, да, беларускі мадэльер. І ў 2020 годзе ён паўтараў гэтую гісторыю. У 2020-м, я хацела сказаць, у 2000-м, я думаю, не мог ён распавядаць. Ён яшчэ быў... Не нарадзіўся Коля яшчэ, Да, так. з таго боку, які ўсё ж такі, як ён казаў, забяспечваў Лукашэнку гэтымі жанчынамі. І вось гэты бок мужчынскіх эмоцый, ён таксама транслюецца зверху, мне здаецца. Конечно. Я просто таксама вось калі думаў пра гэты эфір, як Лукашенко, я не памятаю, каб ён падарыў каму-небудзь букет, калі шчыра. Я вот спрабаваў. Магчыма, мы можам знайсці такія выпадкі, але рэальна звычайна ўсё адбываецца наадварот. Хто-небудзь вот як прымаюць мужчыну Беларусі. Мужчына куды-небудзь прыязджае, і стаяць жанчыны, я не ведаю, са службы пратакола, адкуль яны бяруцца, да, у строях там, хлеб, соль і букет вось сюды, у гэты бок дарыцца, да, то бок, да, вот такая традыцыйная дробязь, да, ну, парадуй сваю жанчыну, парадуй іншую жанчыну, просто ветліва там падары кветкі, а кажы знак увагі. Але увага, аказваецца, ў іншы бок. А якія эмоцыі атрымліваюць жанчыны ў беларускіх сем'ях, вось што кладзецца ў гэтае рэчышча традыцыйных каштоўнасцяў, да? Гэта вось павучыць жыццю. А вот тут вот ты адказная за хатні ачаг не дапрацавала, не паспела, нешта не так зрабіла, там дзіцё гадуецца неяк не так, хаця колькі там бацька прымае ўдзел у гадаванні гэтага дзіця, ну, таксама пытанне, да? Але адказнасць-то на жанчыне. Так, адказнасць уся на жанчыне, і яшчэ вось яшчэ ж таксама жанчына яшчэ ж павінна быць крыніцай натхнення для свайго мужчыны. Вось гэта, да, сябар чалавека, што жанчына гэта вось сябар чалавека, тая, якая павінна натхняць, матываваць і гэтак далей. І вось калі там нейкая 8 сакавіка альбо штосьці падобнае, вось гэты пернік, што вось вы, жанчыны, там такія прыгожыя, добрые, з вами ўсё лепшае, вы там нас матывуеце і гэтак далей, а ўсё астатняе жыццё, ну вось, значыць, гэта ты не дапрацавала. Вось калі ў цябе там нейкія праблемы, значыць, гэта ты не справілася. Так, трэба, канешне, працаваць на рынку, ну, гэта таму, што дзяржава, вось садок дзіцячы зрабіла, вось дала там табе нейкія грошы, вось там яшчэ штосьці там лагер для дзяцей і штосьці такое.
Ну вось усё гэта свальваецца на жанчыну і гаворыцца пра тое, што ты і так абавязана гэта ўсё рабіць, бо гэта тваё прызначэнне. Ну і тады як бы тыя ж самыя жанчыны думаюць, ну калі так, то калі дзяржава хоць там кропельку дапамагае, так гэта ўжо вельмі добра, гэта ж як бы маё прызначэнне, гэта ж я значыць патрэбна гэта рабіць. Але на самой справе яшчэ раз гэта толькі рыторыка, гэта маніпуляцыі, гэта не так, і гэтым тую самую дэмаграфічную праблему не вырашыць, і ўсё значна складаней. І нават калі вось мы там будзем гаварыць пра тых чыноўніц, якія зараз ужо як бы бабулі, так у іх таксама у той же Качанавай там двое дзяцей, альбо там одно дзіця. Ну гэта ўжо такі тренд быў у 70-х, у 80-х годах. І вось пераламаць яго гэтай рыторыкай, ну гэта, ну гаварыць, канешне, можна што заўгодна, і можа там нейкія жанчыны на самой справе там на нейкі час да гэтага прыслухоўваюцца, але гэта не вырашэнне праблемы. І вось даследаванне вось менавіта паказвае, што вось такія патрыархальныя наратывы, дзе жанчына ўсім павінна, што значыць, яшчэ значыць, вось дом павінна працаваць, але павінна значыць падтрымліваць палітыку дзяржавы, павінна быць добрай патрыёткай, павінна вось гэтыя традыцыйныя каштоўнасці перадаваць там новаму пакаленню і гэтак далей. А вось ну якія бонусы? Не, пра бонусы нічога не гаварыцца. Бонусы гэта ну тое, што ты тады жывеш на радзіме, дзяцей у цябе не атобралі. Ну вось усе бонусы. Дзякуй, што мы ад цябе адвязаліся. Да, альбо там такія самыя верныя жанчыны вось раз у год сустракаюцца з Лукашенко на нейкім мерапрыемстве. І вось падтрымліваюць, паказваюць, як яны яго любяць. Давайте перанесемся за акіян. Ёсць у нас у думках такая магчымасць. Што там адбылося? Я не вельмі сачыў за гэтым скандалам. Я разумею, што Джей Вэнс, сенатар, якога Дональд Трамп назваў сваім кандыдатам у віцэ-прэзідэнты, ну то бок фактычна такая правая рука у выбарчай кампаніі. Ён нешта сказаў, неяк выказаўся некарэктна пра бездзетных жанчын. Гэта зачапіла шмат каго. Дженніфер Эністон, напрыклад, вядомая акторка, там абурылася, да? Што гэта было? Ён так выказаўся у шоу вядомага нам Такера Карлсона. Рэспубліканца такого мацёрага. Ну, які ў Пуціна браў тады інтэрв'ю. Я чаму і гавару вядомага нам яшчэ ў 21 годзе. І вось тады, значыць, ён выказаўся, што вось паглядзіце, у рэспубліканцаў, значыць, у тых, хто, значыць, узначальвае партыю, там у нас ва ўсіх ёсць дзеці, а паглядзіце, значыць, на дэмакратычную партыю. Дэмаграфічная партыя, цікавая гаворка, але ладно. Да, ну я ж пра дэмаграфічную палітыку думаю. На дэмакратычную партыю, менавіта на Камалу Харрыс, а вось паглядзіце, ці ёсць у них дзеці. На самой справе у Камалы Харрыс няма дзяцей, я не ведаю чаму, і як бы, ну, мне здаецца, я і іншыя амерыканцы, ну, нават я сёння, глядзіце, колькі, значыць, я і амерыканцы, значыць, могуць, ну, не ведаць, чаму гэта, бо гэта яе асабістае жыццё. Можа, гэта з нейкіх, яшчэ раз, медыцынскіх прычын. Можа, гэта з таго, што, ну, вось так склалася жыццё. Яна вось выйшла замуж даволі позна, там у 45+, мне здаецца, ну, можа, вось не знайшла таго чалавека, калі была маладая, калі як бы здароўе дазваляла і гэтак далей. Можа, гэта яе усвядомлены выбар, не ведаю. Но гэта як бы яе права. Вось яшчэ раз, рэпрадуктыўныя правы – гэта права людзей. Гэта не абавязак. Вось, як бы, ну, трэба гэта зразумець, што вось мы выбіраем для сябе жыццё, мы выбіраем мець ці не мець сям'ю, мець ці не мець дзяцей, калі там, і гэтак далей, якую прафесію, дзе жыць. Ну, гэта і ёсць вось гэтыя базавыя правы чалавека. І да жанчын, ну, яны адносяцца ў той жа самай меры. І вось менавіта чаму Дженніфер Эністон, ну, зразумела, яна ж такая вельмі вядомая актрыса, вельмі папулярная актрыса. Вось
яна якраз і сказала, што яна вельмі хацела мець дзяцей, але вось яна, ну, па медыцынскіх паказчыках яна не змагла. Яна як бы шмат гадоў у яе на гэта пайшло, шмат высілкаў, але ну вось, на жаль, яна не зацяжарыла, не нарадзіла дзіця. І вось яна гаворыць, што калі вось такі ўплывовыя мужчыны, там кандыдат у віцэ-прэзідэнты гаворыць гэта для ўсіх амерыканцаў, вось як пачуваюць сябе жанчыны, сем'і, якія хацелі мець дзяцей, але вось не смаглі. Ну і, канешне, значит, тут Вэнс ёй адказаў, што ён там не меў на ўвазе тых, хто, значит, па здароўю не можа, але вось, значит, што ёсць такая, як быццам заканамернасць. Ну, што вось, типа, вось у лібералаў дзяцей мала, а у кансерватараў дзяцей много. Ну, мне здаецца, ніякая гэта не заканамернасць, і не так даўно беларускія незалежныя медыа таксама вось рабілі факт-чекінг і паказвалі, вось у каго ёсць дзеці, у каго дзяцей няма, у каго ёсць колькі дзяцей. І тая ж Урсула фон ден Ляйден, у якой 6 дзяцей, а у Джорджа Мелоні, якая ультраправую партыю узначальвае у яе адна дачка. Ну, такія лічбы няма тут... такіх правілаў. Няма, безумоўна. Ці наадварот, калі там у цябе, калі ты дэмакрат, у цябе мусіць быць, ці там, не ведаю, прызначэнне тваё, гэта адно дзіця, ці там без дзяцей, калі ты рэспубліканец, ці калі ты там традыцыяналіст, калі ў беларускае грамадства вяртацца, да, ці там ліберал, да, вось такое вось падзяленне. Ёсць агромная колькасць кансерватараў, якіх па тых ці іншых прычынах няма дзяцей, ёсць агромная колькасць лібералаў, якіх па тых ці іншых прычынах, як склалася жыццё, шмат дзяцей. Безумоўна, а асабліва, калі яшчэ мужчыны-кансерватары ганарацца тым, што ў іх шмат дзяцей, але гэта дзеці ад розных жонак, і ну гэта зусім, мне здаецца, ну неэтычна, і ну вось як так можа быць на самой справе. Рэч, вось прачытаў, што уласна у сям'і Камалы Харрыс у цяперашняй, ну і ў адзінай сям'і, у яе адзін шлюб, у яе мужа была жонка да таго, і у яго двое дзяцей. Да, і яны ў тым... Камала падтрымлівае адносіны, і безумоўна, так. Як бы все ў іх нармальна. Але вось у самой Камалы дзяцей няма. І гэта выкарыстоўваецца як палітычная зброя. Была спроба, прынамсі, выкарыстаць гэта як палітычную зброю ў 2001 годзе, і цяпер гэтая спроба, ну я так разумею, выглядае абсалютна неэтычнай у вачах тых самых жанчын, якія падняліся і кажуць, можа быць, час прайшоў з 2001 года. Я так разумею, што тады не звярнулі ўвагу на гэтае выказванне Вэнса. Ну, ці мала звярнулі ўвагі, да? У 2021 годзе ён тады быў, яшчэ не быў кандыдатам на віцэ-прэзідэнты, ён тады быў, кем он там, сенатарам. І вось, і зараз, вось менавіта некалькі там тыдзень таму Дженніфер Эністон дастала гэта вось менавіта інтэрв'ю і сказала, так вось паглядзіце, што чалавек, які як быццам балатуецца на віцэ-прэзідэнта, што ён гаварыў 2 гады таму назад. Ну і наўрад ці ён змяніўся. І ён сказаў, што ён пачаў, значыць, таксама гэта вельмі цікава, ён пачаў з таго, што гэта сарказм, гэта жарт, вось вы не зразумелі. Вось мне так гэта падабаецца, што заўсёды я чую як бы у адрас феміністак, ЛГБТ людзей, што гэта значыць у нас такія жарты, а вось вы жартаў не разумееце і вы чамусьці крыўдуеце. А вось тут аказваецца, значыць, правыя і ультраправыя кансерватары таксама, значыць, вось, значыць, гэта іх жарты. Але я яшчэ хачу што сказаць. Ну, адзін і той жа факт, яго ж можна трактаваць, ну, як бы як заўгодна па вялікай справе. Вось яшчэ раз, мець ці не мець дзяцей. Ну, гэта на самой справе як склаўся лёс. Шмат прычын ёсць. Але можна сказаць, што, напрыклад, чалавеку, якога няма сям'і, ну, ён не будзе разрывацца паміж, напрыклад,
напрыклад інтарэсамі сваёй сям'і і інтарэсамі дзяржавы, калі напрыклад там гэта прэзідэнт альбо прэм'ер-міністр і гэтак далей, бо чалавек, у якога ёсць сям'я і вялікая сям'я, ну так ён перш за ўсё павінен дбаць пра інтарэсы сваёй сям'і, сваіх дзяцей і гэтак далей. Не так-то ў палітычным ракурсе і перавагай выглядае. Ну на самой справе, а калі вось у цябе дзеці, ну так цябе можна шантажаваць гэтымі дзецьмі, гаварыць пра тое, што вось яны будуць у небяспецы, калі там ты штосьці не зробіш і гэтак далей. Такіх прыкладаў, на жаль, вельмі шмат, калі на самой справе бацькоў шантажуюць дзецьмі. Але мы можам взять, напрыклад, вось прыклад каталіцкага касцёла. Там ёсць цэлібат, які, значыць, ну вось менавіта і абасноўваецца тым, што святары павінны дбаць пра інтарэсы ўсіх веруючых, а не пра інтарэсы уласнай сям'і. Хаця, напрыклад, у іншых ветвях хрысціянства, там у праваславі альбо пратэстантызме, там у людзей ёсць сем'і. Таму, ну, тут можа быць па-рознаму, і як бы па-рознаму можна ўсё гэта абгрунтоўваць. Але ўсё ж такі, мне здаецца, калі вось мужчына менавіта, ну, гаворыць такія словы пра жанчыну, нічога не ведаючы на самой справе пра яе там асабістае жыццё, пра яе здароўе і гэтак далей, ну, гэта неэтычна, і гэта, канешне, вось чалавек, які прэтэндуе на другую пасаду ў дзяржаве, ну, так не павінен паступаць. Ну, то бок, у прынцыпе, вяртаючыся да майго пытання, дастаць гэта выказванне Вэнса з 21-го года таксама в пэўным сэнсе было палітычнай зброяй, але гэта справядліва, бо ён гэта сказаў. Ён сказаў, што ён не адмаўляецца. І не адмаўляецца, да. То бок, ха-ха-ха, жарт, там, вы не так зразумелі, канешне, я не меў на ўвазе все плохое, а меў на ўвазе толькі все хорошее, да? Вось, ну, такія жалкія апраўданні, я б сказаў. І што цяпер? Цяпер, магчыма, гэтае выказванне мабілізуе жанчын удзельнічаць у выбарчай кампаніі, і гэта будзе удзел не ў падтрымку Трампа і Вэнса, таму што вось такая вось іх пазіцыя, да, у нечым яна пераклікаецца, у прынцыпе, з тым, пра што мы казалі у першай частцы праграмы, з тым, як выглядае жанчына ў беларускіх медыях, як мусіць выглядаць жанчына з боку беларускай дзяржавы. І гэтыя жанчыны, якія не хочуць так выглядаць, якія хочуць самі выбіраць, як ім жыць, калі і колькі мець дзяцей і гэтак далей, яны могуць прыйсці і прагаласаваць за Камалу Харрыс. Таму што якраз такі Камала Харрыс, ну, у пэўным сэнсе такая станоўчая ролевая мадэль. Безумоўна, і ў Камалы Харрыс вельмі як бы тэма рэпрадуктыўных правоў, гэта яе як бы канёк. Яна вельмі добра па гэтай тэме наогул і выступае, і працуе. Ну і як жанчына на самой справе ёй як бы і зручней пра гэта гаварыць, і вось увесь яе палітычны досвед, яна менавіта па гэтай тэме, яна, ну вось яе гэта моцны бок. А Вэнс, ён нават больш такі патрыархальны і кансерватыўны за Трампа, і, канешне, гэта, ну, адпугне перш за ўсё жанчын, якія выбіраюць, бо адна справа там крытыкаваць Камалу Харрыс за тое, што вось мігранты з Цэнтральнай Амерыкі, значыць, наваднілі гэтую паўночную Амерыку, а іншая, калі, ну, вось ты бачыш, што твае непасрэдныя рэпрадуктыўныя правы, хтосьці на іх, вось, ну, не тое, што нават пакушаецца, а вельмі хоча іх забраць. Вось калі Трамп, значыць, зруйнаваў гэта вета на аборты, ён жа, тым не менш, сказаў, што хай кожны штат сам прымае рашэнне, што вось у нас ёсць такія ліберальныя штаты, ну вось вы хаціце, вы там захоўваеце права на аборт, а мы прыбярэм з усёй Амерыкі. А Вэнс, он же супраць абортаў, права на аборт як такавога, і таму вось ён, ну зусім як бы тут не пасуе Трампу, не дапаможа яму перамагчы, бо, ну, ён выглядае яшчэ больш такім ультраправым, чым сам Трамп. Вы сказалі, што вось гэты тренд на тое, каб дзяцей у сем'ях рабілася менш, ён каранямі ў 70-х, у 80-х, але я думаю, што
шмат вось гэтага гарэння, да, незадавальнення цырымоніі алімпіяды ў Парыжы тым, што вось там былі выкарыстаныя тыя ці іншыя образы, якраз такі былі выкліканыя тым, што людзі лічаць, што менавіта сёння тое, што ім паказваюць, тая культура, субкультурныя цячэнні, якія робяцца папулярнымі, якія адстаиваюць свае правы на існаванне, яны ўплываюць на свядомасць людзей вось у такім кантэксце, што там не трэба нараджаць, умоўна, не трэба ствараць сем'і, трэба самім вырашаць і гэтак далей. Вось хацелася б таксама ваш каментар на гэтую тэму пачуць. Гэтая дрэх-культура, у якой разгледзелі невядома што, да, што гэта такое, і ці сапраўды маюць рацыю тыя, хто кажа, што калі мы на такое глядзім, значыць, ну вот размываюцца нейкія вось кансерватыўныя устоі. Ну, я пачну з таго, што свет мяняецца, і значыць, змяняюцца правіла гульні. І так павінна быць. Мяняюцца нашы мадэлі, там патэрны паводзінаў, мяняюцца нашы каштоўнасці. Но так павінна быць. Мы не павінны быць тымі, якімі там мы былі, там, не ведаю, у 20 стагоддзі, у 15 стагоддзі, у 10 стагоддзі і гэтак далей. Ну, мы ж як бы імкнемся да прагрэсу, мы развіваемся, мы па-іншаму глядзім на тое, на што там 10 гадоў таму вось глядзелі такім чынам. Мы з вами не адзін раз гаварылі пра тое, што трэба адрозніваць прапаганду чагосьці ад прадстаўленасці. І вось увесь час гаворым пра тое, што ўсе людзі маюць права на тое, каб быць прадстаўленымі. Іх можа быць меншасць. А большасці можа, напрыклад, могуць не падабацца паводзіны гэтых людзей, а могуць не падабацца іх там мадэлі паводзінаў, іх каштоўнасцей і гэтак далей. Але гэта тыя ж самыя як бы члены грамадства, гэта тыя самыя людзі, у іх тыя самыя правы чалавека, і яны могуць быць прадстаўленымі. І калі вось на самой справе у адкрыцці алімпіяды, якая доўжыцца больш за 4 гадзіны, ёсць, значыць, ну, кавалачак шоу, які там 1 хвіліну 29 секунд, дзе прадстаўлены драг-артысты, і гэта як бы, ну, вось перашкаджае вось гэтай частцы аўдыторыі, ну, не тое, што атрымліваць задавальненне ад алімпіяды, ад адкрыцця, а вось, значыць, правакуе на такія каментары, ну, здаецца, што на самой справе вось штосьці не так з намі. Ну, вось я заўсёды думаю, што вось калі там, ну, нават мне штосьці не падабаецца, то можа праблема ў тым, што я гэтага не разумею, што я гэтага не ведаю. Слухайте, я таксама, калі шчыра, не вельмі разумею. Ну, вы верно кажаце, 4 гадзіны, абсалютна розныя вобразы. Я думаю, што я не зразумеў шмат з таго, што закладалі. І ў тым ліку, ну, калі шчыра, пра гэты кавалак, там была там алюзія на тайную вечеру, не была. Ну, я так думаю, ну, можа, я не разумею, мне гэта не падаецца, там, умоўна кажучы, там, прыгожым, прывабным. Ну, але, ладно, ну, нехай будзе, ну, іншыя ж людзі, яны разумеюць, там, да? А для мяне, там, умоўна кажучы, нейкае іншае відовішча. Там, танцы пад песні Мілен Фармер. Вот, это для мяне, да? А вот то, там, для іншых людзей. Але рэакцыя грамадства па ўсёй, у прынцыпе, зямлі, яна была такая, ну, не тое, каб стрыманая, не тое, каб людзі пагадзіліся, ну, то бок шмат людзей, ім нармальна, але была актыўная частка даволі вялікая, якая не згадзілася гэта талераваць і актыўна выступіла супраць. І мы ведаем, што цырымонію, трансляцыю цырымоніі выдалілі
з Ютуба, і Ну, мы потым ведаем, назад поставили. вернули, да, уже? Вернули. Я бачыў только навіну про то, што выбілі. Але арганізатары выбачались. Маўляў, што Тут вельмі шмат усяго, і вось пра тое, што выбачаліся, я думаю, такая ўжо піяровская праблема. Ну, вось усё ж таки я гэта выкладала, і вось для мяне таксама было тут пытанне, але я ўсё ж таки думаю, што Міжнародны алімпійскі камітэт правільна зрабіў, што выбачыўся, бо ўсё ж таки гэта, ну, вельмі вялікая арганізацыя, яе вельмі шмат спонсараў, не трэба думаць, што яна там на нейкім дзяржаўным забеспячэнні, гэта менавіта карпорацыі, перш за ўсё. І, ну, як яны выбачыліся? Яны сказалі, што яны не хацелі нікаго пакрыўдзіць, у іх не было такога намеру, а калі хтосьці вось як бы пакрыўджаны, то, значыць, мы прыносім прабачэнне. І я думаю, што вось для такой буйной арганізацыі яны зрабілі правільна. Але глядзіце, мастацкі кіраўнік гэтага шоу, ён жа не выбачаўся, і ён як бы сказаў, што таксама, што нікога не хацеў пакрыўдзіць, але гэта было яго вось прынцыповае рашэнне пра тое, што прадстаўнікі дрэк-культуры, між іншым досыць папулярнай ва Францыі, у Парыжу, там же былі, гэта мы не ведаем гэтых людзей, а гэта былі там, ну, артысты першай велічыні, яны таксама маюць права быць прадстаўленымі вось гэтую няшчасную хвіліну, як вось і ўсе іншыя нумары. Ну, не ведаю, вось там быў, напрыклад, Канкан, вось гэты французскі. Ну, а можа, частку феміністак якраз вось гэта не падабаецца Канкан, бо гэта менавіта вось тая патрыархальная культура, калі жанчыны паказвалі сябе мужчынам і гэтак далей. Так вось, значыць, тут кансерватары маўчаць, тут кансерватарам усё як бы падабаецца. А вось менавіта, ну, давайте, можа, скажам некалькі слоў пра дрэк-культуру, што гэта такое. Гэта калі мужчыны перавасабляюцца ў такія утрыравана жаночыя вобразы. Гэта звязана з квір-культурай, з ЛГБТ-культурай, і частка, ну, вось частка артыстаў, гэта артысты ЛГБТ, частка геі, частка транс-людзі, але не абавязкова. У дрэк-культуры могуць быць і гетэрасексуальныя мужчыны, якія таксама вось займаюцца гэтым відам мастацтва. Так, гэта від мастацтва, і мы можам гаварыць пра тое, што тэатр таксама вельмі доўгі час тэатральныя артысты, яны таксама крытыкаваліся, і царквой крытыкаваліся, то есть усе рэлігіі гаварылі пра тое, што вось гэта такая дрэнная справа, і вельмі шмат часу толькі мужчыны былі артыстамі, і яны вымушаны былі гуляць і жаночыя ролі таксама. Ну і глядзіце, калі вось мужчына увасабляецца ў жаночы вобраз, і гэта вызывае крытыку, ну гэта паказвае, што на самой справе мужчыны як бы значна вышэй у іерархіі грамадства. І вось мужчына, які як быццам добраахвотна расстаецца са сваімі мужчынскімі прывілегіямі і перапранаецца ў жанчыну, ну гэта такі вось мужчына няправільны, яго трэба крытыкаваць, бо быць жанчынай, быць бабай, гэта дрэнна, гэта нізка, гэта, значыць, не годна для мужчыны і гэтак далей. Таму вось тыя людзі, якія пра гэта громка крычаць, но мне здаецца, яны крычаць перш за ўсё пра сябе, пра сваю неталерантнасць, пра сваё невуцтва. Так, я таксама далёка не ўсё зразумела. Я думаю, я, можа, палавіну толькі зразумела. І то мы там глядзелі, вось як там штосьці муж мне падказваў, штосьці дачка падказвала, калі вось там менавіта былі больш сучасныя вобразы, там з камп'ютарных гульняў, там з відэо і гэтак далей. Акрамя таго, трэба ведаць Парыж. Ну, я не ведаю, колькі людзей было сярод гэтых крытыкаў у Парыжу, ведаюць, там, я не ведаю нават, ну, гісторыю Парыжа, там яго герояў і гераінь і гэтак далей. Ну, і у нас наогул зусім іншая стылістыка. Мы ж так, у нас жа якія ёсць шоу, гэта альбо дажынкі, альбо гэтыя парады незалежнасці. Вось нядаўна якраз быў парад у Паўночнай Карэі, і якраз яго параўноўвалі вось нават па стылістыцы з парадамі ў Беларусі. Ну, вось калі мы... Я думаю, з цырымоніі адкрыцця алімпійскіх гульняў параўноўвалі. Не, наадварот, што вось маецца на ўвазе, калі мы наогул не разумеем вось такіх
такіх шоу, такіх падыходаў, калі ну вось калі для нас вось гэтыя прамыя калоны людзей, якія маршыруюць у ногу, якія вось канвенцыйнай знешнасці, дзе зразумела, дзе мужчына, дзе жанчына, і ўсё як бы ўсё наогул зразумела, то канешне вось такія шоу, ну мы да іх не прывучаны. Між іншым, ну канешне, трэба, каб былі каментатары, якія як бы ну ўсё ж такі штосьці тлумачаць людзям. Але ну вось з іншага боку, ну на самой справе сёння ёсць інтэрнэт. Вось калі ты штосьці не бачыш, вельмі лёгка заглянуць у інтэрнэт і даведацца. Гэта не як было раней, што трэба там, не ведаю, ісці ў бібліятэку, альбо там можа там сустрэць нейкага чалавека, які ведае. Усё можна паглядзець, і табе будзе зразумела тады, што хацеў сказаць гэты рэжысёр. Але калі вось ты не хочаш нічога шукаць і упэўнены, што ты праў, а ўсе астатнія няправы, і вось калі ты чагосьці не разумееш, ну гэта дакладна не путь да дэмакратыі, і это не путь, ну не ведаю, у 21 стагоддзі. Бо, ну... Глядзіце, вось каментар. Они могут быть представлены, пишет нам карыстальнік з нікам Амадей, бесспорно, но просто есть элементарные человеческие понятия и нормы поведения в обществе, тем более, если затрагиваются культурные ценности в неприглядном виде. Ну, а якія нормы паводзінаў яны парушылі за вось гэтую одну хвіліну сярод... секунд. Да. А якія, што значыць в неприглядном виде? Я не ведаю. Выглядаюць так людзі, ну в сэнсе, люди в неприглядном виде. Да. Ну, там не было голых людзей, там ну, ніхто не рабіў нічога, там не імітаваў сексуальны акт і гэтак далей, ніхто нікаго не крыўдзіў. Наадварот, гэта, ну, давайте скажем, што тайная вячэра тут наогул ні пры чым, гэта вось там алюзіі нейкіх людзей, якое было так пайшло так далёка. А між іншым, нават калі б гэта была тайная вячэра, ну гэта таксама нармальна, бо гэта твор мастацтва. Гэта же не там сакральны нейкі аб'ект пакланення, гэта не царкоўны сімвал і гэтак далей. Гэта твор мастацтва, так, на рэлігійную тэму, але алюзіі на інтэрпрэтацыі сучасныя, ну гэта на самой справе такі твор масавага мастацтва, поп-мастацтва, і мы маем права на тое, каб даваць яму сучасныя інтэрпрэтацыі. Але гэта наогул не тайная вячэра, гэта менавіта, ну, алімпійскія гульні, гэта древнегрэчаская культура, гэта пра вось тых багоў, і вось менавіта яны там былі прадстаўлены. Ну што тут такога? Яшчэ раз гавару, мне можа не падабаецца канкан, бо я бачу ў гэтым вось менавіта прыгнячэнне жанчын. Но я не пішу пра гэта гнеўныя пасты і не пішу пра тое, што ну вось там жанчын, напрыклад, залатых статуй было толькі 10, а вось чаму толькі 10, а не 120 или не 10 тысяч і гэтак далей. Ну, вось далей. Если это какой-нибудь секс-карнавал, тогда пожалуйста, но это спортивная олимпиада. Ну, все роўна вось гнёцца ў гэты бок, але трэба зразумець, што ну мы ўсе можам тое ці іншае вельмі суб'ектыўна з нейкіх нашых тараканаў у галаве назваць непрыглядным выглядам. Напрыклад, бабулькі, якія сядзяць побач з пад'ездам, і дзядулькі, ну, але мы разумеем, што звычайна там сядзяць бабулькі, бо дзядулькі не дажываюць, да? Вось, яны вядомыя сваімі ацэнкамі ўсіх, хто праходзіць міма, як наркаман і прастытутка. Да, а мы не згодныя з гэтымі непрыглядны від. Вось, ну, так? А мы не згодныя, таму што ну, для нас гэта нармальны выгляд і гэтак далей. І ну, калі мы з гэтага ўзроўня каля пад'езда паднімемся на іншы ўзровень, падыходы у прынцыпе у крытыкаў яны даволі падобныя, яны ну не то што зусім такія ж, але ну тым не менш нам гэта не падабаецца. Мы лічым, што трэба па-іншаму, таму мы называем гэта непрыглядным выглядам, нетрадыцыйнымі каштоўнасцямі, гэтаму не месца там
Ну глядзіце, Там. можа мы давайте скажем так, ну вось калі Мінск будзе прымаць алімпіяду, то Мінск можа зрабіць вось як бы свой варыянт гэтай цырымоніі адкрыцця. А зараз гэта робіць Парыж. Ну калі гэта табе канкрэтна не падабаецца, можна просто выключыць і глядзець штосьці зусім іншае, альбо заняцца іншымі справамі. А яшчэ лепш нешта зрабіць для таго, каб Мінск, ну, не заўтра, не ў 2030 годзе, але калі-небудзь такі прыняў алімпійскія гульні. А для гэтага пачынаць трэба цяпер. І тут яшчэ можна сказаць, а пра што зараз гавораць пра Мінск? У якім кантэксце? У кантэксце смяротнага пакарання жыхару Нямецчыны? Ну так хай лепей гавораць пра Парыж менавіта вось як пра горад, які прымае алімпіяду, чым вось Мінск, ну нам чым ганарыцца ў гэтай сітуацыі? Як мы можам штосьці вось гаварыць, калі зараз Мінск прыняў такое рашэнне, наогул смяротнае пакаранне для Еўропы, ну гэта такі нонсенс, а гэта значыць чыстенька, традыцыйненька, але смяротнае пакаранне для грамадзяніна Нямецчыны. І нават не за забойства, не за гвалт няма было чалавечых ахвяраў, але да смяротнага пакарання. І ўсе гавораць на ўсіх узроўнях, што гэта каб штосьці паімець з Германіі, але ну тут вось гэтага мы як быццам не саромеемся. Хаця вось менавіта гэтага трэба саромецца. Ну, а пра вось цырымонію адкрыцця, мне здаецца, яна была вельмі сучасная і вельмі інклюзіўная. Вось гэта тое, пра што мы гаворым, і сама ідэя, што гэта не на стадыёне, а на сцэне. І нашмат людзей больш магло паглядзець, і спартсмены на самой справе былі галоўнымі. Ну, вось гэта ж, ну, гэта вельмі добра, гэта, ну, супер. І ну, мне было вельмі цікава глядзець. І так, я не ўсё зразумела, але я разумею, што трэба больш чытаць, трэба больш глядзець, трэба паехаць у Парыж, паглядзець сваімі вачамі. І, ну, але калі мы параўноўваем адкрыццё у Парыжу з адкрыццём, ну, не ведаю, там, у Пхеньяне, ну, гэта так, гэта два розных адкрыцця, але гэта две розныя краіны, два розных горада, і ну, гэтым і цікава жыць на свеце. Да, я згадаў адразу Елізавету II, якая скокала з парашутам на адкрыцці алімпійскіх гульняў у Лондоне, і вау! Ну, хутчэй з Лонданам, так, Парыж можам тут. І вось гэта тое, гэтыя моманты яны робяць сапраўды жыццё яркім, расфарбоўваюць яго. А мы вось крыўдуем і кажам, так нельга. Не рабіце так. І калі вось у нас дажынкі і вось гэты парад на дзень незалежнасці, які не дзень незалежнасці, і вось зусім іншая стылістыка, ну так як можа, ну трэба развіваць густ, ну што тут можна сказаць, глядзець вось як робяць гэта іншае. Сябры, у вас будзе час на тое, каб развіваць густ, таму што наступны джендер-гэп з Ірынай Сідорскай выйдзе аж праз 3 тыдні. Сыходзім у такі кароткатэрміновы адпачынак летні, жнівеньскі. Ну, але, спадзяюся, сумаваць не давядзецца, хацеў сказаць. Жыццё падкіне нам. Сказаў, спадзяюся, але, можа быць, і добра было пару тыдняў пасумаваць без вось розных бамбічных навінаў. Але, відаць, не давядзецца. Так што ну, жыццё падкіне штосьці. Апошняе скажу, што гэта ж алімпіяда, у якой упершыню прымае ўдзел 50% мужчын, 50% жанчын. Гэта першы раз. А ў алімпіядзе 1900 года жанчын было 2,2%. Таму відавочны прагрэс. Прагрэс ёсць. У бок роўнасці. Таму, сябры, будзем сачыць за навінамі. Спадзяюся, што нашае гледзішча такое мы спрабавалі узважана зрабіць. Да, яно было вам карысным, і мы ўсе пачнем ацэньваць тое, што адбываецца навокал нас больш спакойна, больш узважана, станем больш разумнымі разам. Дзякуй вам вялікі. Ірына Сідорская, доктарка навук, гендерная даследчыца, была ў нашай студыі. Да пабачэння. Да пабачэння. Павел Сярдлоў працаваў пры мікрафоне. Пачуемся на Еўрарадыё.